Спадар Юрый, якая ваша версія? Чаму Александр Лукашенко ў такі крызісны момант вырашае ехаць у нейкую працяглую камандзіроўку? Ну, ведаеце, я бы сказаў, што гэта такая добрая міна пры кепскай гульні. Гульня-то кепская, і Лукашенко ўсведамляе ўсе небяспекі ультыматуму Зеленскага і наступстваў. Але ён у гэтай сітуацыі дэманструе, што ўсё ў парадку, я ўсё кантралюю, ўсё кантралюецца, і я магу себе дазволіць нават паехаць в доўгую поездку. Я думаю, это такі сігнал. Ну, а што тычыцца поездкі ў Москву, то Беларусь бліжэйшы саюзнік России. Военный, палітычны, всякі. Акрамя таго, што называецца прадмет крызісу, прычына крызісу, гэта радыалакацыйныя станцыі, якія ясна каму былі патрэбныя. Лукашенку они не патрэбныя, і Беларусі яны не патрэбныя. Але Лукашенку таксама. Не былі патрэбныя расейцам. Ну, вось, это причина кризису, это сутнасць патрабавання Зеленскага, і, магчыма, так Лукашенко будзе абмяркоўваць, ці можна штосьці зрабіць гэтымі станцыямі. Ну, а калі нельга, то чым можа Расія дапамагчы, каб абараніцца, каб дзейнічаць тады, калі, скажем, Менск гэтыя умовы ультыматуму не выканае, а Зеленскі выканае тое, што паабяцаў. Спадар Юрый, трэба, мабыць, нагадаць усім нашым гледачам пра то, што Лукашенко, сярод іншага, яшчэ і афіцыйна галоўнакамандуючы узброенымі сіламі Беларусі. Тут, цікава так атрымліваецца, тут можа быць у найгоршым варыянце. Можа быць, там могуць быць нейкія удары з украінскай тэрыторыі, прынамсі па гэтых рэтрансляторах, а галоўнакамандуючы з'язджае кудысьці з краіны. Штосьці падобнае было 24 лютага 22 года, калі расейцы заходзілі з тэрыторыі Беларусі, а Лукашенко тады са шпіцам на руках там стаяў на нейкай лыжні і каментаваў, як хто на лыжах катаецца. Вось гэта тэндэнцыя альбо папросту супадзенне. Як ацэніць такія паводзіны галоўнакамандуючага? Ну, я бы сказаў, пакуль мы маем только это абвяшчэнне, што ён едзе ў Москву, а потым яшчэ кудысьці. Сёння всего толькі аўторак. Паглядзім, як будзе развівацца сітуацыя, як мінімум да чацвярга. Можа быць, у чацвер ужо крызіс як-то ці вырашыцца, і тады ўжо, так бы мовіць, паехаў. А магчыма, сітуацыя зменіцца так і стане такой вострай, што ні о якіх далейшых паездках, акрамя Москвы, увогуле і мовы не будзе. Таксама так можа быць. Тут сітуацыя вельмі дынамічна мяняецца, вельмі хутка. Новые вводные, самое, я бы сказал, важное апошняя вводная – это заява Еврокомиссии, которая сказала в отказ на пытанне, так а вот что ультиматум Зеленского, она сказала, что Украина мае право на самооборону. И в этом сенсе можно зразумець, что операция по, нейтрализации ретрансляторов на белорусской территории разглядаецца Еврокомиссией як самооборона. Это важно. Это важно, бо это означае, што мы сёння можам гаварыць пра тое, якая будзе рэакцыя заходніх дзяржаваў у выпадку, калі гэткія ўдары ў межах самаабароны Украіны все-таки адбудуцца. Між тым, акрамя вось таго, каб паразмаўляць пра ультыматум Зеленскага з Пуціным, ці можна меркаваць, што ён будзе размаўляць таксама і пра аўтобус з беларускімі дзецьмі, улічваючы, што у адрозненне ад сваіх прапагандыстаў ручных кішэнных, ён і ягоныя генералы, яны так, неяк не называюць, вось так, наўпрост, што гэта украінцы вінаватыя. Можа, яны ведаюць штосьці яшчэ? Ведаеце, я думаю, што на фоне ультыматуму гэта трагічны выпадак з аўтобусам, калі казаць пра палітычны складнік, то, ён, як это можа быць так гучыць, не вельмі, он адыходзіць менавіта в палітычным плане на задні план. В тым сэнсе, што калі этот крызіс будзе неяк вырашаны, я не ведаю як. Дарэчы, вы сказалі, што пазіцыя в развязу уже вядомая, пазіцыя в развязу яшчэ не вядомая.
они сфармулявалі сваю пазіцыю так ва ўторак, калі як бы это такой двубой нерваў. Ці будзе такой же пазіцыі ў чацвер і пятніцу, я не ведаю. Но пакуль яна такая. Вось. І я працягваю пра аўтобус. Ну, тут сітуацыя такая. Калі, мовна кажучы, справа дойдзе да удара па этих ретрансляторах, ну, тут уже будзе все роўна на што адказваць. На этот удар ці на аўтобус. Калі некім чынам вырашыцца крызіс, як бы, какой-то будзе кампраміс знойдзены ці уступка, там Лукашенко як бы адключыць гэтыя ретрансляторы, ну, ўжо ніхто не будзе фіксавацца на этом аўтобусе і прадпрымаць нейкія дзеянні толькі на падставе вот этой вот трагічнай сітуацыі з аўтобусам. Спадар Юрый, это калі адзін аўтобус, а калі адбудзецца пэўнае замірэнне паміж Кіевам і Менскам і здарыцца другі аўтобус, а потым можа трэці, а потым можа які-небудзь і санаторый узарвецца выпадкова, тады будуць звяртаць? Ну, все можа быць. З іншага боку, ведаеце, ну, вайна ўжо ідзе больш за 4 гады, і мы з вами памятаем, што колькі разоў было, а вот зробіць тое, ну, да апошняга часу не рабілі. Вось. Так што, ну, быць, конечно, все можа. Быць, конечно, все можа. Працягваючы вось тэму аўтобуса, спадар Юрый, Лукашенко, што, праўда, сам не каментаваў ніяк гэты ультыматум Владзіміра Зеленскага, толькі абмежаваўся каментарыям чыноўніка, а дакладней старшыні гомельскага аблвыканкаму, які акурат такі казаў пра тое, што сітуацыя на мяжы з Украіною застаецца складанай, але кантраляванай, а слова Зеленскага ён назваў спробай адцягнуць увагу на атакі на аўтобус з беларускімі дзецьмі ў Бранскай вобласці. Давайте послухаем и вернемся до нашей размовы. Собирая разные мнения и видеть, как комментируют люди, это в принципе просто от жизни, наверное, что президенту Украины необходимо было сбить волну в ситуации с обстрелом автобуса, где пострадали наши дети. Ну, наверное, все мы понимаем, что дети ни в чем не повинны. Поэтому поднималась новая волна с вопросом, которого фактически нету. Ну, мы, наверное, понимаем эти трюки и уловки, когда поднимается другая тема и отводится от основной темы, которая сегодня обсуждается жителями Гомельской области, да и в целом всей страны. Спадар Юрый, як вам такая версія, чаму менавіта вось вырашылі даць каментарый чыноўніка, а сам Лукашенко маўчыць, і яшчэ вось версія з аўтобусам тут прагучала? Ну, відавочна, што Лукашенко ўсё ж таки як бы не хоча эскалацыі гэтай сітуацыі. Я мяркую, што он не хоча. А что тычыцца этой версии, як бы, что Зеленскі заговорил про гэта, каб адцягнуць увагу от аўтобуса, ну, мне здаецца, это не вельмі сур'ёзнае тлумачэнне, тому что у тым, про што казаў Зеленскі, это кардынальная змена стасункаў паміж двумя дзяржавамі. Вось. І калі Киев вырашыў это зрабіць, про это сказаць, ну, при всем спачуванні ахвярам трагедыі, ну, у палітычным сэнсе і военным сэнсе это значна больш важна, чым гэты трагічны эпізод. Вось. І я думаю, что это не той як бы сродак, не та тэма, якой можна просто адцягнуць увагу. А потом, як бы, тут не зусім зразумелая логіка, як бы, адцягнуць увагу з тым, чтобы што. Ну, я так разумею логіку этого гомельскага чыноўніка, што, маўляў, беларусы так будуць абураны, што ударить по Украине, ну так Украина кажет, что а мы первые ударим. Мы ударим. Вот. И тому как бы оттягнение уваги, от чего бы то ни было, ну это не тая тема. Это не тая тема, якой можно оттягивать увагу.
А можа папросту Лукашенко даручыў чыноўнікам самім разграбаць эту сітуацыю, вось ён не хоча там вот там ці гонару яму, там ці страх перашкаджае. Вы самыя там разбірайцеся, ну як умеюць, так вот і яны паспрабавалі патлумачыцца. Іншая справа, што калі раптам пачнуцца нейкія баявыя дзеянні, то Лукашенко таксама сядзе на самалёт, а гэтыя чыноўнікі таксама будуць сядзець, спрабаваць разграбаць. Ну, видите, навряд ли. Вот такие версии, конечно, могут быть, но я думаю, что навряд ли он сядет в самолет. Вот. Іншая справа, я думаю, что он не хочет зрабіць никакой заявы, ніякай, чтобы это выглядало як бы правакаванне выканання ультиматуму. Я думаю, что он не пойдзе на демонтаж этих станцый, этих ретранслятараў, калі толькі не будзе нейкай дамоўленасці, і прычым я не думаю толькі што паміж Лукашэнкам і Пуцінам. Мы не ведаем, дарэчы, якія перамовы за кадрам ідуць паміж заходнімі сталіцамі, Менскам, Киевам, Москвой. Я не выключаю, што яны ідуць, потому што калі вот як бы по тэксце ультиматума Зеленскага, калі это вот все так и будзе развиваться, то это, магчыма, з'яўленне новага тэатру военных дзеянняў. Может быть, конечно, это будзе як с самолета в мачулищах, взорвали, як бы там Лукашенко пролаявся, и на этом все скончилось. Может быть так. Але вельмі імаверна, что вынікам этого может быть полноценное вступление Беларуси в войну своей армией и, отповедно, ударами по территории краины, по всему, так сказать, от всех границ, от всех межаў. По тых 500 метрах, про якія казаў гаспадар Мадзяр. Палітычны аглядальнік Віталій Цыганкоў кажа, што ў выпадку пачатку вайны, асабліва калі Украіна ўдарыць першай, не толькі лаяльныя да Лукашэнку, але проста нейтральныя, павернуцца ў бок патрыятызму і абароны Беларусі, дзяржавы, і вось, маўляў, стануць разам з Лукашэнкам у адзін шэраг, каб бараніць ад Украіны. Радзіму, што вы думаеце на гэты конт? Это цалкам магчыма. Я думаю, что это вельмі імаверны сцэнар. Не факт, что это будзе назаўжды, что это будзе на гады, але першасная реакция, тут Віталій абсолютно мае рацыю, что так реагуюць амаль все народы. Амаль все народы. Тым больш, што ў дадзеным выпадку, я не юрыст, я не спецыяліст як бы ў міжнародным праве, но вот одна ситуация, то, умоўна кажучы, калі беларуская армія ці з тэрыторыі Беларусі, вот зараз расійская армія вот ворвалася в Украину, нанесла там удары, что-то знішчыла, и украинцы в отказ на это як бы нанесли удар. Калі стаят это ретранслятары, невядома, сколькі они там часу стаять. Может, они ввогуле з 22-го году там стоят. Ретранслятары, вот в лютым Зеленскі про іх казаў, я так разумею, з таго часу яны працавалі, і як бы Украіна з імі нічога не рабіла. Вот для шэраговага беларуса, звычайнага беларуса, вот это не будзе відавочна, што як бы что это акт самообороны з боку Украины. Я кажу про массовую свядомасць, я не кажу, что оно так и есть. Я кажу, як люди будут реагировать. И тут Віталь, я думаю, абсолютно мае рацию. Калі пачнуць гінуць люди, БТ, вы ж самі разумеете, адразу все покажа, вот забитые белорусы. Это вот, прынамсі, першасная реакция. Да, на нас напали. Да, вот як бы вораг пришел до нас. Спадар Юрый, это будет так. Спадар Юрый, ці азначае гэта, што ў гэткім выпадку ёсць вялікая імавернасць узнікнення грамадзянскай вайны ў Беларусі, улічваючы, што прынамсі нейкая частка беларусаў выступае радыкальна супраць рэжыму Лукашэнкі і
Вот калі нават глядзець каментары ў інтэрнэце, гавораць, што будзем сустракаць з кветкамі украінцаў, ну і плюс улічваючы фактар беларускіх добраахвотнікаў, якія раней неаднойчы выказваліся ж у выпадку нейкага канфлікту з афіцыйным Менскам, яны будуць прасіцца ставіць іх першымі, каб ісці разбірацца з лукашэнкаўцавымі. Ну, ведаеце, мой прогноз не. Я не думаю, што менавіта цяпер вялікая колькасць беларусаў гатовая да ўзброенага, вот, прямо скажем, зброенага супраціву. У стане войны, ну, вы сами сказали, громадянская война. Громадянская война ведется зброей. И в этом сенсе зверните увагу, с 22 году так пэўная колькасць беларусаў удзельнічала у вайсковых злучэннях на тэрыторыі Украіны, на баку Украіны. Но в Беларусі як бы праяваў менавіта гвалтоўнага супраціва не было ніводнага, наколькі я памятаю. Некія размовы, некія там хто-то куда-то нібыта зброю перавозіў, но вот зброенага супраціву не было. Хтосьці там адключаў гэтыя рэле на чыгунцы, но не зброяй. Ну, калі этого не было ніводнага выпадку, то уяўляць сябе, што зараз будзе інакш, ну, складана. Тым больш, што ізноў жа пра это Віталь сказаў, напісаў, што, магчыма, рэпрэсіі 21-26 гадоў нам пададуцца кветачкамі у параўнанні з тым, што пачнецца пасля настоящей войны, калі боевые дзеянні, калі беларусаў апрануць в хакі і пашлюць на фронт. Ну, тады тым, хто в тылу будзе як бы там штосьці рабіць, нават казаць, а я уже не кажу, што калі рабіць, ну, па законах военнага часу будзе.